Так званы усебеларускі народны сход прыняў новую ваенную дактрыну. У дакуменце гавораць пра канфлікт на тэрыторыі Беларусі, пра ўзброеныя фармаванні ў суседніх дзяржавах, якія складаюцца з радыкальна настроеных беларускіх грамадзянаў. Сярод унутраных пагроз першая, цытую, прапаганда ідэй, распрацоўка планаў па змене дзеючай улады ў Рэспубліцы Беларусь з прымяненнем сродкаў узброенай барацьбы. Моцны акцэнт ставяць і на ядравую зброю. Да чаго рыхтавацца беларусам паводле новай ваеннай дактрыны Лукашэнкі, высветляла Ольга Міцкевіч. Режим Лукашенко принял новую версию военной доктрины Беларуси, якую 26 красавіка опубликовали в интернете. Паводле документа, это так званый коллективный заход, имкнется заховать свою гегемонию и контролировать ресурсы всей планеты. Основные агрессоры для автора военной доктрины Лукашенко – это США и Великая Британия. Яны кукловодят и обмежовывать Европейский звяз у проведения самостойной политицы. Достается и державам НАТО. Адначасова працягваецца нічым не абгрунтаванае пашырэнне НАТО за кошт прыняцця ў яго склад новых чальцоў. Вызначылася тэндэнцыя звязваць все дзяржавы еўрапейскага звязу сяброўствам у гэтым вайскова-палітычным блоку. НАТО фактычна выступае інструментам экспансіі, ды спрыяе ўстанаўленню амерыканскага кантролю над еўрапейскім кантынентам. Усе навокал правакуюць Беларусь, але рэжым Лукашэнкі нібы упіраецца як можа. Прычым канфлікты, да якіх рыхтуецца дыктатар, лакальнай вайной не абмяжоўваюцца. Рыхтуецца Лукашэнка і да ўнутранага канфлікту, і да кааліцыйнай вайны. Тым больш, што паводле ягоных словаў, тая ж Польша ўмешваецца ягоныя ўнутраныя справы, рыхтуе на сваю тэрыторыю так званых баевікоў. Польша является одним из главных негативных, таких отрицательных субъектов в этой военной доктрине. И вот вся ответственность на стороне Запада по версии Лукашенко. Это обыкновенная пропаганда с его стороны. Он пытается консолидировать общество вокруг себя. Прэтэнзіі Польшчы на рэгіянальнае лідарства, канфрантацыйная палітыка краінаў Балтыі абумоўліваюць тэндэнцыю непрыкрытага ўмяшання з іх боку ва ўнутраныя справы Рэспублікі Беларусь. Падвышаецца верагоднасць пераходу да гвалтоўных метадаў, якія вядуць да правакавання ў Рэспубліцы Беларусь унутранага ўзброенага канфлікту. Так рэжым называе беларускія парамілітарныя арганізацыі кшталту паспалітага рушання і клубу Літвіны, якія трэніруюцца ў Польшчы і ў Літве. Гэтыя групы дзейнічаюць на валанцёрскіх основах, без аніякага замежнага фінансавання. Хіба вішанка на торце – гэта ядравая пагроза. У дактрыне прапісаныя рызыкі. Для Беларусі, між іншага, на сумежных з Беларусі тэрыторыях могуць размясціць стратэгічныя сродкі паражэння вялікай далёкасці. А таксама ядравую зброю біялагічную. Таму Лукашенко пайшоў на апераджэнне. Прямых, очень твердых, 100% доказательств у нас нет, но я так понимаю, что оно уже там, в Беларуси. И в доктрине ядерное оружие упоминается довольно скромно в сравнении с тем, что говорил Лукашенко. Это понятно, что в этих всех вербальных, риторических плоскостях Лукашенко может о себе позволить гораздо больше, чем в формальных документах. Вы, наверное, помните, он много раз говорил, что если что-то мы используем, мы ответим. Лукашенко не кажа, што ён адкажа, ніякага ўплыву на выкарыстанне ядравай зброі ў яго няма. Кропку так і не перадалі. А вось што гатовая Масква даць Менску, дык гэта і льготы на карыстанне сваёй марской і чыгуначнай інфраструктурай. Бо дыктатар ад ворагаў акапаўся так моцна і надоўга, што пра партнёрскія гандлёвыя стасункі з Захадам можна забыць. У белорусов есть скидка в РЖД, есть разные преференции, почти все, или уже все формально морские порты России открытые для белорусов, для белорусских продуктов, товаров. Беларусь направляет калийные удобрения по железной дороге в Китай. Беларусь использует порт в Мурманске. Я бы сказал, что меньше в Мурманске, больше в Ленинградской области. Но есть понимание на уровне Путина и Лукашенко, они часто это обсуждают, что надо развивать этот транспорт. И Лукашенко тоже понимает, что это единственный выход. Адзінае выйсце, калі той не ідзе на вызваленне палітвязняў. Але, як лічыць эксперт, на такі крок Лукашэнкі не дазволіць Расія. Як не дазволіла застацца нейтральнай падчас нападу на Украіну.